Вітаю всіх на каналі Монеты і банкноты Республіки Беларусь. У сённяшнім відеооглядзе хацеў паказаць вельмі цікавы брак 20 копеек узору 2009 года старая чеканка. Брак у нас знаходзіцца по аверсу. Давайте разглядзім аверс і адразу побачым шмат расколаў штэмпелю. Вось тут ідзе раскол. Ад канту праз літару Б кранаецца літара Е, і вось тут таксама ёсць еще невялічкі хвосцік. Таксама ёсць яшчэ адзін раскол штэмпелю, пачынаецца ад канту, праходзіць праз мяккі знак і кранаецца літара С. І вось тут таксама выходзіць невялікі хвосцік. І вось тут ёсць там, дзе дата. Невялікі раскол штэмпелю. Такую адклаў сябе манету калісьці ў калекцыю і вырашыў сёння вам яе паказаць. А на сёння хацеў бы з вами развітацца. Калекцыянуйце і шануйце сваё. Да сустрэчы!